Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 9 студзеня. І гэтым разам у праграме мы раскажам, хто можа прыняць удзел у рэспубліканскім конкурсе «Чалавек года ў сферы культуры», агучым праграму фестывалю беларускай камернай музыкі «Заслаўе-2018», завітаем на выставу ювелірных скарбаў дома Романовых, пазнаёмімся з анонсамі праектаў тэлеканала «Беларусь-3» і павіншуем калектыў часопіса «Полымя» з 95-годдзем. З 2 по 15 студзеня Міністэрствам культуры Рэспублікі Беларусь прымаюцца заяўкі да ўдзелу ў рэспубліканскім конкурсе «Чалавек года ў сферы культуры». Яго удзельнікамі могуць стаць грамадзяне краіны, работнікі сферы культуры, установ адукацыі ў сферы культуры, супрацоўнікі сродкаў масавай інфармацыі, праектных і падрадных арганізацый, сябры грамадскіх аб'яднанняў, у тым ліку творчых саюзаў. Вызначэнне імён пераможцаў і ўзнагароджання адбудзецца да 28 лютага. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. У чацвёрты раз Вялікі тэатр Беларусі прапанаваў прыняць удзел у сямейным конкурсе «Навагодняя тэатральная цацка». Дзіцячая фантазія ў спалучэнні з бацькоўскай крэатыўнасцю вылілася ў сапраўдныя арт-аб'екты. Вядома, яны павінны адпавядаць тэме і быць тэатральнымі. То бок нейкім чынам намякаць на той ці іншы спектакль ці адсылаць да балетна-опернай асобы. Калядная зорка і Шчуркунок, Кароль мышэй і Снежная каралева, Джульетта і маленькі прынц, Кармен і Чыпаліна, Змей Гарыныч і Кашчэй несмяротны, тэатральныя маскі, ялінкі і сняжынкі ад малой да вялікай. Частка з іх будзе перададзена ў мінскую школу-інтэрнат нумар 10. Были присланы игрушки с Брестской области, с Гродненской, Могилевской, с Витебской области. Ни много ни мало, но 118 семей приняло участие в этом проекте. Конечно, это и многодетные семьи, конечно, это и маленькие дети. Даже есть специальная номинация «Самый маленький исполнитель, создатель вот этого уникального шедевра». Ему только было 2 года. Калі ў мінулым годзе было каля 90 конкурсных цацак, то ў гэтым ажно 120. Прычым дасылаліся яны ў тэатр з усіх куткоў краіны. Цікава, што некаторыя сем'і удзельніцы прывозілі працы яшчэ да пачатку конкурсу, а самыя арыгінальныя пісалі цэлыя інструкцыі па выкарыстанні сваіх твораў. Усяго ў навагодняй тэатральнай цацкі 26 номінацый. Гран-пры журы прысудзіла Анастасіі Тузік за стварэнне «Жар-птушкі». На пераможных месцах і звязаная лялька Чыо-Чыо-сан, пернікавая балерына і графіня Вішанька. А вось прыз глядацкіх сімпатый у фігуркі Шута з оперы Рыгалета, зроблены па старадаўняй тэхналогіі 19 стагоддзя. 30-й міжнародны фестываль класічнай музыкі «Студзеньскія музычныя вечары» праходзіць гэтымі днямі ў Брэсце. Стартаваў форум пад гукі прэзідэнцкага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Віктара Бабарыкіна. Урачыстае адкрыццё пройдзе ў суправаджэнні сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Працягне праграму Нацыянальны акадэмічны аркестр народных інструментаў імя Іосіфа Жыновіча. А на закрыцці фэсту ўпершыню выступіць Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга і Нацыянальны акадэмічны народны хор імя Геннадзя Цітовіча. Тэатральна-канцэртная праграма да 80-годдзя Владзіміра Высоцкага адбудзецца 25 студзеня ў Магілёве. Праект, прысвечаны памяці вялікага паэта, музыканта і акцёра, будзе напоўнены яго музычнымі творамі, якія выкануць вакалісты і ансамблі устаноў культуры Магілёва. Фестываль беларускай камернай музыкі «Заслаўе-2018» пройдзе 26 студзеня ў 18 раз. У праграме мерапрыемства прагучаць творы 27 беларускіх кампазітараў, у тым ліку Станіслава Манюшкі, Яўгена Глебава і Дмітрыя Смольскага. Публіка ўбачыць выступленні калектываў, якія ўваходзяць у склад Нацыянальнага канцэртнага аркестра Беларусі, ансамбляў флейтыстаў, кларнетыстаў, трубачоў, а таксама струннага аркестра і бig-бэнда. Да таго ж будзе арганізаваны конкурс юных выканаўцаў і адбудзецца вялікі эстрадны канцэрт. У чарговым выпуску фальклорнага музычнага шоу «Хата на хату» вядучыя пазнаёмяць гледачоў з галасістай, вельмі творчай і сардэчнай сям'ёй Нядзвецкіх з вёскі Курганы Гомельскай вобласці. Гаспадары распавядуць пра традыцыі і гісторыю рэгіёна, пра сямейныя звычаі і праспяваюць песні сваёй сям'і. Праект «Хата на хату» глядзіце заўтра ў 13 гадзін 15 хвілін на Беларусь-3. Итак, беларуская песня повядзе нас у сівую мінуўшчыну, у таямніцы беларускай душы, у тайны беларускіх застолляў. Ой, рано-рано куры запели, каляда, куры запели. А яшчэ раней хазяйка
устала, коляда, хозяйка устала. Атмасфера музычнага свята заўтра чакае жыхароў горада Бабруйска. Там адбудзецца канцэрт цыганскага шоу «Алюр». У рэпертуары калектыву фальклорныя мелодыі цыган Расіі, Беларусі, Малдовы, Іспаніі і Румыніі, а таксама папулярныя песні розных гадоў, кінахіты, уласныя і падораныя калектыву беларускімі і расійскімі аўтарамі. Увесь рэпертуар выконваецца ва ўласнай аранжыроўцы Сергея Радзівонава і суправаджаецца арыгінальнымі харэаграфічнымі пастаноўкамі. Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі заўтра запрашае на прэм'еру візуальнай паэзіі «Бетон» у пастаноўцы Яўгена Карняга. Пасля эксцэнтрычнага інтэрв'ю з ведзьмамі ў сталічным тэатры «Лялек» рэжысёр звярнуўся да супрацьлеглага па эмоцыям класічнага міфа пра Арфея і Еўрыдыку. Ён спалучыў у музычным афармленні трапяткі подых старажытнагрэцкай гісторыі і жорсткае скрыгатанне сучаснага горада, мурашніка з аднатыпна-бяздушнымі шэрымі збудаваннямі, куды добраахвотна замыкаюць сябе людзі. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Маскве зараз праходзіць выстава ювелірных скарбаў дома Раманавых. Тут можна ўбачыць асабістыя рэчы імператарскай сям'і, выкананыя з каштоўных металаў. Ювелірныя рэліквіі дома Раманавых прадстаўлены на выставе ў Дзяржаўным гістарычным музеі Масквы. Найстарэйшы экспанат выставы – чарка Петра I. Гасудар, які любіў працаваць з дрэвам, уласнаручна вытачыў яе з арэхавага капа ў 1709 годзе. Пётр падарыў келіх губернатару Масквы Мацвею Гагарыну, які пазней і аправіў яго ў золата, упрыгожыў эмаллю і каштоўнымі камянямі. Для Расіі 18 стагоддзя чарка была новай формай посуду. Появляются скрепленные напитки в России, их стали все больше и больше употреблять, поэтому традиционные русские формы питьевой посуды стали заменять более такими элегантными и в основном имеющие свои прототипы в европейских формах. Таксама на выставе прадстаўлены сярэбраны партрэт будучага імператора Александра II, падарунак валгодскіх купцоў на дзень нараджэння спадчынніка. Партрэт юнага цэсарэвіча выкананы ў моднай на той час тэхніцы ювелірнай чэры. У канцы 19 стагоддзя ў модзе рускі стыль. Адна з самых прыгожых рэчаў калекцыі – крыштальны бюст рускай прыгажуні ў какошніку і старадаўнім сарафане, упрыгожаным дыяментамі, рубінамі і смарагдамі. Гэта флакончык духоў, створаны па замове імператрыцы Марыі Фёдоровны, маці цара Мікалая II. Дарэчы, расійскі імператарскі твор быў адным з найбагацейшых у Европе. Прыхільнікаў драматычнага мастацтва заўтра ў беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры чакае вясёлая камедыя становішчаў з сапраўды французскімі нюансамі. Згуляем у дружную сям'ю ці гарнір па-французску. Паводле сюжэта, аднойчы сямейнае жыццё шчаслівай пары ператвараецца ў заблытаны клубок адносін. Імкненне вырвацца са звыклага кола манатоннага існавання штурхае герою да пошукаў навізны. Да пары да часу гэты пошук застаецца тайным, але адно тэлефанаванне пераварочвае ўсё дагары дном. Ці змогуць героі разабрацца з усім, што адбываецца і чым уся чахарда скончыцца, заўтра можна даведацца ў маладзёжным тэатры. Раім таксама не прапусціць чарговы выпуск тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску», які выйдзе ў эфір на нашым тэлеканале заўтра. У барацьбу за званне лепшых знаўцаў роднай мовы уступяць каманды дзяўчат-прыгажуні і юнакоў «Шлях». Хто ж найлепш ведае асаблівасці роднай мовы, даведаемся заўтра. Пачатак барацьбы ў 19:30. Юрий, вам слово, калі ласка. Наша команда называется «Шлях», потому что мы пришли сюды, каб перамагчы. Я гляджу, як усміхаюцца дзяўчаты, бо і яны прыйшлі сюды, каб перамагчы. Контуры ўражанняў Маргарыты Маніс гэтымі днямі можна ўбачыць у мастацкай галерэі «Прадмесце». На выставе інтэр'ернага жывапісу сталічнай мастачкі прадстаўлена каля 3 дзясяткаў работ. Абстрактныя кампазіцыі Маніс валодаюць эмацыйнай свежасцю і скараюць дзіўнымі каляровымі спалучэннямі. Ні адна з прадстаўленых работ не мае подпісу, і гэта прынцыпова, бо канкрэтныя прадметы лёгка становяцца абстрактнымі паняццямі ці знакамі і наадварот. Выстава працуе па 12 студзеня, уваход вольны. У галерэі «Ракурс» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі мастак-віртуоз і непераўзыдзены фантазёр Валерый Славук
Запрашае паглыбіцца ва ўласны дзіўны свет, населены сотнямі фантастычных персанажаў. Яго манахромная чорна-белая графіка створана з ювелірнай дакладнасцю і рэалістычнасцю. Мастак падрабязна напаўняе малюнкам кожны сантыметр ліста, развіваючы неверагодны дынамічны сюжэт. Наведаць выставу графіка, прысвечаную 70-годдзю майстра, можна да 15 лютага. Міжнародная выстава аўтарскіх лялек «Панна Долья» ладзіцца зараз у Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. У экспазіцыі прадстаўлены 150 лялек ручной работы, выкананыя майстрамі з Беларусі, Расіі і краін блізкага замежжа. Кожная праца эксклюзіўная і існуе ў адзіным экземпляры. Гэта так званыя будуарныя скульптурныя паддашкавыя лялькі, феі, анёлы, мядзведзі, дамавікі, героі казак і мультфільмаў. Акрамя аўтарскай лялькі на выставе дэманструюцца персанальныя праекты мастакоў Ганны Селівончык, Васіля Пешкуна і жывапіс Пятра Фралова. Убачыць работы можна да 27 студзеня. Напрыканцы праграмы звернемся да тэмы літаратуры. Часопіс «Полымя» – гэта адно з самых старэйшых выданняў Беларусі. На яго старонках публікаваліся творы знакамітых беларускіх пісьменнікаў і паэтаў. Янкі Купалы, Якуба Коласа, Івана Мележа, Васіля Быкова, Максіма Танка, Янкі Брыля. Дзякуючы «Полымю» па-беларуску ўпершыню загучалі лепшыя ўзоры сусветнай літаратуры і творы сучасных замежных аўтараў. У снежні мінулага года выданне адзначыла сваё 95-годдзе. Алена, дзень добры. Гісторыя «Полымя» – гэта Янка Купала, Якуб Колас, Міхась Слынькоў, Пятрусь Броўка. Што азначае для галоўнага рэдактара часопіса сёння прыняць традыцыю кіраўніцтва, як бы мовіць, з-пад пяра гэткіх асоб? Я б шэраг гэтых асоб працягнула, бо «Полымя» гэта і Максім Танк, і Кастусь Кірэнка, і Сергей Законнікаў, і Мікола Мятліцкі, і Алесь Бадак. А ўвогуле гэтая традыцыя – гэта фундамент, на якім ты стаіш і на што ты ўвесь час раўняешся, але галоўнае, каб яны не сталі для цябе фактарам ціску, каб ты мог сказаць нешта сваё, абапіраючыся на аўтарытэты. Звычайна, калі гаворка ідзе пра выданне падобнага ўзроўню, прынята разважаць пра яго місію. А якой бы вы вызначылі яе для «Полымя»? Адлюстроўваць сучасны літаратурны працэс. Сёння у выдавецтва не так шмат магчымасцей для манеўра і для эксперыменту. І ўвесь гэты пачэсны абавязак ілюстраваць працэс і захоўваць традыцыі, вынаходзіць новае, ён якраз кладзецца на плечы літаратурна-мастацкага часопіса. А якімі творчымі адкрыццямі можа пахваліцца «Полымя» сёння? Іх шмат. Узяць, напрыклад, 12-й нумар, юбілейны нумар, то можна пахваліцца архіўным блокам. Адзін з кірункаў развіцця часопіса – гэта архіўны блок. Гэта невядомы артыкул Якуба Коласа. Гэта спадчына Алеся Гуруна. Таварыства літаратурнае 30-х гадоў «Тавіс», пра гісторыю якога не так шмат вядома. Увогуле адкрыцці адбываюцца што нумар, маленькія і вялікія. А ці вітае часопіс літаратурныя эксперыменты? Гэта адзін з абавязкаў часопіса вынаходзіць нейкія новыя жанры і вельмі аператыўна адгукацца на павестку дня. Адзін з такіх эксперыментаў – запісы з Фейсбуку Владзіміра Сцяпана, якія мы друкавалі не так даўно. А як працуе сёння часопіс з замежнымі аўтарамі? У нас ёсць пастаянная рубрика «Галасы свету», дзе беларускага чытача па-беларуску мы знаёмім з літаратуры самых розных краін. І калі ўжо казаць пра гонар, можна згадаць два спецыяльных нумары, якія ў нас выйшлі ў 2017 годзе. Сербскі нумар, дзе значная ўвага была нададзена сучаснай сербскай літаратуры, а ў 11 лістападаўскім нумары з'явіўся блок сучаснай румынскай літаратуры. І гэта вельмі важна для сучаснага літаратурнага працэсу, бо беларуска-румынскіх сувязей трывалых літаратурных у нас не было. А як падтрымлівае «Полымя» памяць аб сваіх славутых аўтарах? Гэта адвечны зварот да літаратурнай спадчыны, да архіваў. У нас, напрыклад, ішла публікацыя дзённікаў Міколы Лобана, адзін з самых значных апошніх нашых праектаў. А што чакае чытачоў «Полымя» ў наступным годзе? Мы анансуем першых нашых 3 нумары. Гэта раман Тадеуша Даленгі Мастовіча «Пракурорка». Па-беларуску ён яшчэ не друкаваўся. Думаем, што чытачам нашым будзе цікава на пачатку года. Дзякуй, Алена, і з юбілеем увесь калектыў «Полымя» ў вашай асобе. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.